У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Ласка Пана нашого Єсуса Христа, і любов Бога Отця, і єдність Духа Святого, нехай буде з усіми вами. Сьогодні, дорогі брати і сестри, гэтую святую мшу хвярую за сестру Фаустину, просячи аб патрэбных Божых ласках, каб Бог їй адудзячыў за ўсё тое, што яна робіць у нашай парафіі. Молімся таксама, каб як мага хутчэй выздаравіла, каб хутчэй вярнулася да нас. Цяпер вось сестра Фаустына попрасіла таксама знаходзіцца на гэтым карантине, каб ужо таксама бачыць гэтую святую мшу і бачыць, як мы за яе молімся. Таму захвочу ўсіх вас да гэтай малітвы і ўжо спадзяёмся, што наступным тыдні як найхутчэй выздараве і вярнецца таксама да нас, каб быць разам з намі. Каб наш удзел у гэтай святой мшы быў годным, перапросім Бога за ўсе нашай слабасці, недасканаласці, усё тое, што перашкаджае нам маліцца. Спавядаюся Богу Всемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі, думкаю, словам, учынкам, занепаннем. Моя вина, моя вельмі вялікая вина. Таму прашу найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і нас, браты і сёстры, помоліться за мяне, да Пана Бога нашага. Нехай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Христе,
Молимся. Усемагутний вічний Боже, Ти щодро даєш усім, хто Тебе просить, больш, чим яны заслуговують і жадають. Будь до нас милосердный и пробач нам грехи, якія непокоят наше сумление, а так само дай нам тое, об чым просить Тебе мы не отважимся. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и владарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читание книги «Бытия. И сказал Пан Бог, недобро, каб человек был один, створу отповедную яму допомогу. Пан Бог учинил земли усіх звяроў полявых и усіх птушек небесных и привел их до Адама, каб убачить, як ён назове их. И як Адам назвал кожную живую истоту, таким и было яе имя. И назвал Адам именами своими усякую живелу, птушек небесных и усяких звяроў полявых, але для человека не знайшлося отповедной яму допомоги. Тады Пан Бог спаслаў на Адама глыбокі сон, а калі той заснуў, вынуў одно з рэбраў ягоных, а месца тое закрыў целом. Потым з рабра, узятага з Адама, збудаваў Пан Бог жанчыну і прывёў яе да Адама. І сказаў Адам, гэта косць ад касцей маіх і цела ад майго цела. Яна будзе названа жанчынай, бо ад мужчыны была ўзятая. Таму пакіне мужчына бацьку свайго і маці сваю і прылепіцца да жонкі сваёй, і стануць яны адным целом. Гэта Слово Божие. Пан благословляє нас во все дні життя. Пан благословляє нас во все дні життя. Щасливий кожний, хто боїться Пана, хто ходить ягонними шляхами. Плен працы рук своих будешь споживать, будешь счастливый, и добро тебе будет. Пан благословляє нас во все дні життя. Жонка твоя, як уродливая виноградная лоза, у стенах дому твоего. Сыны твои, як оливковые паростки, вокол стола твоего. Пан благословляє нас во все дні життя. Вось так буде благословлений чоловік, який боїться Пана. Нехай благословить тебе Пан Сиону, и убачиш добробыт Єрусалима во все дні життя твоего. Убачиш потомство сынов своих, спокой над Израилем. Пан благословляє нас во все дні життя. Читання послання до Габреїв. Брати, ми бачимо Єсуса,
які быў мала меншы ад анёлаў, увенчаны славаю і пашаною, бо спазнаў смерць, каб з ласкі Божай за ўсіх пакаштаваць смерці. Бо належала, каб той, дзеля якога ўсё і праз якога ўсё, які прывёў да славы многіх сыноў, учыніў дасканалым праз цярпенні правадыра збаўлення іхняга, бо і той, хто асвячае, і тыя, каго асвячаюць, усе ад адзінага. З гэтай прычыны ён не сароміцца называцца іх братамі. Гэта Слова Божае. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Калі мы любім адзін аднаго, то Бог жыве ў нас, і любоў ягоная ў нас дасканалая. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Марка. У той час падышлі фарысеі да Езуса і, выпрабоўваючы яго, спыталіся, ці дазволена мужу разводзіцца з жонкаю. Ён сказаў яму адказ: «Што наказаў вам Маісей?» Яны сказалі: «Маісей дазволіў пісаць развадны ліст і разводзіцца». А Езус сказаў яму адказ: «Дзеля жорсткасці сэрца вашага я напісаў вам гэтую запаведь, бо на пачатку стварэння Бог стварыў іх мужчынай і жанчынай. Таму пакіне мужчына бацьку свайго і маці сваю і звучыцца са сваёю жонкаю, і будуць двое адным целам. Так што яны ўжо не двое, але адно цела. Таму тое, што Бог злучыў, чалавек няхай не развучае». У доме вучні зноў спыталіся ў яго пра гэта. Ён сказаў ім: «Хто развядзецца жонкаю сваёю і ажэніцца з іншай, той чыніць распусту ў дачыненні да яе. І калі жонка развядзецца з мужам сваім і выйдзе за іншага, чыніць распусту». І прыносілі да Езуса дзяцей, каб ён дакрануўся да іх. Вучні ж дакаралі іх, а Езус, убачыўшы гэта, абурыўся і сказаў ім: «Дазвольце дзецям прыходзіць да мяне, не забараняйце ім, бо такім належыць валадарства Божае. Сапраўды кажу вам, хто не прыме валадарства Божага як дзіця, той не ўвойдзе ў яго». І, абдумаючы іх, ускладаў на іх рукі і благаслаўляў. Гэта слова Пана. Сядьце, калі ласка. Сёння ў Евангеліі мы чуем вельмі складаную тэму, а менавіта ідзе гаворка пра тое, як важная такая інстытуцыя, а менавіта гэта сям'я, сужанства. Калісьці я размаўляў з адной бабуляй, яна казала, што зараз неяк людзі інакш ставяцца да сужанства. Яшчэ гадоў 50-60, яшчэ можа трошку далей, то штосьці такое, як развод, лічылася такім вельмі негатыўным, лічылася нічым такім вельмі папросту страшным. Цяпер жа гэта нейкая часамі уяўляем сабе як такую норму і ведаем, і самі, можа, многія гэта перажывалі, гэтую справу. У часы Езуса таксама гэта была вельмі такая напружаная тэма, таму да яго падыходзяць гэтыя фарысеі, каб схапіць яго на гэтым пытанні, каб ён на гэты тэмат выказаўся. Бо калі скажа, што можна разводзіцца, то гэта
Як гэта? Гэта значыць супраць Божых прыказанняў. А калі скажа, што не, то сапраўды вось на яго можна абурыцца, крыўдзіцца і сказаць, што гэты Бог нас не разумее і чаму вось і такія вымаганні ставіць перад намі. Христос адвоўваецца ў сваім Евангеліі, кажа вось менавіта, што з'яўляецца такім аргументам, чаму мужчына і жанчына павінны быць разам, таму што Бог іх так стварыў. Таму што вось тое, што мы чулі ў першым чытанні, няма нікаго больш на гэтым свеце таго, хто бы падышоў Адаму, як толькі Ева. Яна была яму прадназначаная. Толькі ў ёй ён знайшоў тое, што ён кажа, гэта частка ад часткі маёй, гэта косць ад касці маёй. І сапраўдным такім аргументам, вось, чаму мужчына і жанчына павінны быць разам, гэта сапраўды з'яўляецца любоў. Толькі з гэтым словам вось, любоў вяжацца тое, што зараз у сучасным свеце гэтае слово выкарыстоўваецца, папросту кожны як сабе хоча. І вельмі часта выкарыстоўваюць любоў для таго, каб абазначыць якіясьці адносіны, якія так сапраўды гэтай любоўю не з'яўляюцца. Маладыя людзі, калі хочуць жыць разам, перажываюць такі час, які з'яўляецца часам закахання. Гэта час, калі дараць адзін аднаму падарункі, сустракаюцца, ёсць першыя пацалункі. Час такі вельмі рамантычны і прыгожы. І гэта добрая частка сапраўднай любові, але толькі частка вось гэты перыяд закахання. І вельмі часта маладыя людзі робяць такую памылку, што лічаць, што гэты перыяд рамантычны, ён будзе заўсёды трываць у іхным сужанстве. І тыя, хто, напэўна, пражыў ужо не адзін дзесятак гадоў у сужанстве, добра ведаюць, што надыходзіць такі іншы час, менавіта час, калі з'яўляюцца дзеці, калі пачынаецца, як кажуць, гэтае жыццё вось такое бытавое, што трэба камусьці забраць дзяцей з дзіцячага садка, завесці ў школу, вынесці смецце, хтосьці вяртаецца стомлены і нічога не хоча, ні з кім не хоча размаўляць, толькі дайце гэтую хвілінку супакою. І вось тут, калі сужанкі умеюць ахвяраваць адзін аднаму свой час, сваю сілу, сваё жыццё, вось тут сапраўды праяўляецца любоў, калі мы паміраем за іншага чалавека. І сужанства гэта, па сутнасці, таксама вялікая навука памірання. Даваць самога сябе, паміраць для іншага чалавека. Вельмі часта робяць гэтыя памылкі ў сужанстве маладыя пары, якія лічаць, што неяк там удасца, альбо я выцерплю, альбо сколькі там гэта перацярплю, альбо мне гэта атрымаецца, хопіць толькі маю сілы волі. І кажу гэта вось тым парам, якія прыходзяць на падрыхтоўку, якія часта кажу гэта таксама падчас шлюбу, што калі будзеце лічыць на свае ўласныя сілы, то нічога не атрымаецца. Такім сапраўдным фундаментам, тым, хто умацоўвае, тым, хто благаслаўляе гэтае сужанства, з'яўляецца Бог. Вось толькі менавіта з ім, з вераю ў яго, мы сапраўды здольныя пераадолець шматлікія рэчы. І адным такіх заданняў сужанства з'яўляецца ўжо такое супольнае заданне для іх, гэта вось менавіта збаўленне. Часта таксама на шлюбе кажу, што Бог цябе запытаецца, што ты зрабіў для таго, каб твоя жонка была збаўленая? Што ты зрабіла для таго, каб твой муж быў збаўлены? І гэта вось таксама тая місія гэтай сям'і, каб разам ужо дайсці да збаўлення, да жыцця вечнага. Па-рознаму з гэтым атрымліваецца, па-рознаму мы бачым, што калі у чалавека праяўляецца яго ўласны эгоізм, уласная пыха, то шмат не атрымліваецца у каго дамаўляцца, шмат якія тады памылкі робім. Сёння вось ёсць таксама, хачу звярнуцца ў гэтым слове, звярнуць вашу ўвагу на тое, што Езус кажа у Евангеліі менавіта тым,
хто найбольш терпіць ад таго, ад гэтых разводаў, найбольш терпіць ад таго, што вось бацькі не змаглі дамовіцца, гэта дзеці. І як бы так працягам гэтага Евангелія, вось гэтай гаворкі пра развод заўсёды з'яўляецца цікава, глядзіце, што як Езус, які як бы хоча прытуліць гэтых дзяцей, агарнуць тых, якія ад гэтага вось найбольш пацярпелі. І раўняе гэтых дзяцей да тых, хто хоча ўвайсці ва владарства нябеснае. Кажа, вось, калі не станем такія, як дзеці, калі не будзем падобнымі, бо да іх належыць владарства нябеснае. Адным з такіх вось аргументаў, бо можам так, конечно, слухаць святара, ну і што ён скажаць гэты тэарэтык, у якога няма так сапраўды жонкі, няма сям'і, і які не ведае, што гэта значыць цярпець маю жонку, цярпець свайго мужа. У 2015 годзе выйшла такая вось статыстыка, такія даныя, якія таксама у пэўным сэнсе вельмі палохаюць. Кажуць, што кожнае другое сужанства, яно разводзіцца. Гэта вось 1-2, калі вось тыя людзі, якія прыйшлі ў ЗАГС, распісаліся, яны разводзяцца. Другая пара з іх развядзецца па статыстыцы. Сярод тых, якія прыйшлі ў ЗАГС, распісаліся, але яшчэ таксама прыйшлі ў касцёл, узялі шлюб у касцёле, таксама вельмі страшна, кожнае трэцяе. Ось углядайся там кожнага трэцяга, каго шлюбаваў, што гэтыя людзі, вось будзе сярод іх развод. Таксама некалькі разоў так сабе схапіў на гэтай думцы. Яшчэ далей ёсць іншая статыстыка, кажа, што сярод тых, якія узялі шлюб у касцёле і ходзяць кожную нядзелю, то 1 з 50 пар. Разумееце ўжо розніцу, праўда, вось у тым, што 1 з 50 пар гэтых можа быць, вось менавіта можа ім пагражаць развод. Яшчэ далей, што з тых, якія павянчаліся ў касцёле, з тых, якія ходзяць кожную нядзелю, і ў іх сям'і практыкуецца такая рэч, як супольная малітва вечарам, 1 з 1429 пар. Ім пагражае развод. Христос з'яўляецца тым фундаментам, які ўмацоўвае нашу сям'ю, тым, які дае вось менавіта гэтую сілу і моц, каб гэтае сужанство было трывалым. Дзеці, хачу вас сёння яшчэ, дзеці, хачу, каб вы звярнулі ўвагу. Сёння хто узяў зярнятка, шчасліўчыкі, якія атрымалі яго, не знаю, ці ўсім хапіла, ці не, можа, ўжо скончыліся. Але там ёсць адно заданне, якое мне вельмі падабаецца. Да, ёсць. Што ў канцы напісана? Паглядзіце, якое заданне. А менавіта у каго, дзе той зярнятка няма, але ўсім даю сёння хатняе заданне. Дзеці, увага! Намалюйце сваіх бацькоў, такімі, якіх вы бачыце. Намалюйце бацькоў, а пазней пакажыце бацькам. Добра? А вы, бацькі, пазней паглядзіце так, як вас бачаць дзеці, так, як яны уяўляюць вашу сям'ю. Добра, дзеці, памятайце, што вось сёння намаляваць трэба, як вернецеся з касцёла, сваіх бацькоў. Гэтае заданне для ўсіх. Маліцеся за свае сем'і, маліцеся, каб Бог іх благаслаўляў, каб Божая ласка давала сілу і моц вытрымаць у сям'і, каб разам дашлі да святасці. Аман. Зараз паўстанем і вызнаем нашу веру. Веру ў адзінага Бога, Айца ўсемагутнага, стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і небачнага, і ў адзінага Пана Езуса Христа, Сына Божага, адзінароднага, з Айца народжанага, перад усімі векамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага,
створного, одиносутного Отцу, через якого все сталося. Отец наш, пришел с неба, Духа Святого, с Девы Марии, спасся человека, укрыжованный так само за нас, при Понским Пилате, был замучен и похован, а третий день воскрес, по воле Писания, и сошел на небо, ходить пророчается, и снова придет в хвале, судить живых и померлых, Его владарство не до конца. Веру в Духа Святого, Пана і Животворця, який за Отця і Сина походить, якому разом з Отцом і Сином належить поклоніння і хвала, який промовляв праз пророків. Віру в один і святий Ницький костюм, визнаю один просто відпущення грехов і чекаю воскрешення вічного в будучому світі. Праз Єсуса Христа, який праз свою крижовую ахвяру выслужил нам годность детей Божих, с довером представим нашему Отцу в небе потребы Костёла и всего свету. Молимся за святый Костёл, каб ён узрастаў у сведчанні еднасці і любові, да якіх паклікаў Езус Христос. Цябе просім. Молимся за святого Отца Францішка, каб ён даваў надзею пакрыўджаным і нёс святло веры усім людзям. Цябе просім. Молимся за суженствы нашей парафіі, каб ахвяраваная ім сакраментальная ласка узмацняла іх і спрыяла адказнаму выкананню сямейных абавязкаў. Цябе просім. Молимся за жанчын, якія хочуць забіць зачатае ў іх жыццё, каб вера і любоў дапамагла ім супрацьстаяць граху. Цябе просім. Молимся за сястру Фаустыну, каб добры Бог адарыў яе здароўем, усімі патрэбнымі ласкамі, богословенством. Цябе просім. Молимся за нас, тут сабраных, каб наш удзел у святой мшы з кожным разам прыносіў усё больш багаты плён. Цябе просім. Усімагутны Божа, Ты нам ніколі не адмаўляеш у сваёй дапамозе. Учыні, каб мы заўсёды звярталіся да Цябе, як да нашага Айца, праз Хрыста, Пана нашага. С верой
Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу ахвяру принял Бог и Отец Всемогутный. Просим Тебе, Боже, прими установленную Тобою самим ахвяру, освяти нас про святые таямницы, у яких мы, Твои слуги, удельничаем, исполни у нас святую справу откупления, праз Христа, Пана нашего. Пан з вами. Угору серце. Подякуем Пану Богу нашему. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяк. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага. Ён сваім нараджэннем з Девы Марыі адарыў чалавецтва новым жыццём, сваю мокую знішчыў нашыя грахі, паўстаннем з мёртвых даў нам удзел у жыцці вечным. А ўзыходзячы да Цябе, Ойча, адчыніў нам брамы неба. Таму з анёламі і святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу, разам з імі ўсклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Рассыпь нам на вершинах, благословенный Той, кто приходит у имя Пана. Рассыпь нам на вершинах. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці, таму ў еднасці з усім касцёлам, у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апостолу Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целом і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення. Дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце. Удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Францішкам,
біскупам нашим Казімірам і усім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святое аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з найсвяцейшай Богородицей Панной Марыяй, со святым Юзефом, яе абраннікам, со святымі апостоламі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе. Праз Сына Твайго, Езуса Христа. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойче усемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе векі вечныя. Молімся да Айца Нябеснага, як нас навучыў Езус Христос. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего, что Тебе нам сегодня, отпусти нам грехи наши, как и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, а избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні наші, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Пане Езу Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру Костёла Твоего, и будь ласкавы, згодна з Твоей волей, адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана нехай заўсёды будзе з вами. Перадайце ближнему знак супакою. Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя пакліканыя на вечеру ягоную. Амінь. Адзін ёсць хлеб, адно цела, мы многія, бо ўсе мы маем удзел у адным хлебе.
Молимся. Всемагутны Боже, учыні, каб удзел у гэтым сакраменце натаіў голад і прагу нашу душу, і учыні нас падобнымі да Хрыста, якога мы прынялі, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Паслухаем аб'явы. Дзякую ўсім вялікі за вашу ахвяру, за вашу працу на карысць касцёла і кляштара. Дзякую ўсім тым, хто ўжо некалькі асобаў паволі прыбіраў тэрыторыю вакол касцёла, хто прыбіраў касцёл. Дзякуем таксама Юрыю Паследу і Пашы Тумель за тое, што дапамаглі ўсталяваць гэтае новае асвятленне ў касцёле. Уже бачыце, ужо не так цёмна. Будуць чарговыя працы, таксама ісці. Ужо, можа, наступным тыдні таксама прыедзе жасцяншчык, і калі надвор'е нам дазволіць, то яшчэ пэўныя таксама рамонтна-будаўляныя працы будуць выконвацца. Сёння вечарам ужо распачынаем святкаванне ўрачыстасці святога Францішка Асійскага пасля святой імшы а 18 гадзіне. Запрашаем на адмысловае набажэнства транзітус, на ўспамін благаслаўлёнай смерці святога Францішка. Таксама запрашаем на працягу ўсяго месяца кастрычніка перад вячэрняй святой імшой. Будзем штодзённа маліцца о 17:20 ружанцам з выстаўленнем Найсвяцейшага сакраменту. Ружанец для дзяцей кожную суботу будзе адбывацца о 11:30. Запрашаем дзяцей і бацькоў на супольную малітву. Як заўсёды, адарацыя ў чацвер пачынаецца з 16 гадзіны. На гэтым тыдні, як я ўжо казаў, што распачынае у панядзелак, будзем адзначаць урачыстасць святога Францішка Асійскага. І парадак святой імшы будзе таксама ў гэты дзень. Будзе святая імша дадатковая о 8 гадзіне і 18 гадзіне вечарам галоўная святая імша, на якую вас усіх запрашаем. 5 кастрычніка ў аўторак успамін святой Фаўстыны Кавальскай панны. Гэта вось той дзень імянін, тая апякунка сястры Фаўстыны, якую яшчэ раз віншуем, таксама якую можна будзе павіншаваць яшчэ ў гэты дзень. Я ўжо спадзяюся, што сястра ўжо выйдзе і будзе з намі. 7 кастрычніка у чацверг успамін Найсвяцейшай панны Марыі Ружанцовай. 8 кастрычніка ў пятніцу з 10 до 15:00 у нашай парафіі пройдзе майстар-клас па камп'ютарнай граматнасці для людзей ад 55 до 75-гадовага ўзросту. Запрашаем удзельнічаць тых, хто хоча навучыцца, як карыстацца гэтымі тэхнічнымі прыладамі, смартфонамі, планшетамі, камп'ютарам. Арганізатарам гэтага майстар-класу з'яўляецца Карытас Беларусь. Запісацца можна яшчэ ў закрысты. Малітва на могілках за нашых памерлых адбудзецца ў наступным чынам. На так званых могілках на парашках, гэты старыя могілкі, будзем маліцца ў суботу 16 кастрычніка о 14 гадзіне. На могілках у Азаўцы адбудзецца святая імша за памерлых таксама ў суботу, але 30 кастрычніка о 14 гадзіне будзем разам, як заўсёды, традыцыйна маліцца з парафіяй святога Юзефа. Таму, калі ласка, паглядзіце, можа прывесці трэба гэтыя могілкі да парадку, штосьці, каб выглядала больш прыстольна. Таксама, можа быць, яшчэ будзем прасіць вас аб дапамозе, каб разам прыбраць капліцу на Азаўцы, разам з парафіяй святога Юзефа, каб таксама маглі ўдзельнічаць у святой імшы. Запрашаем наведаць нашу парафіяльную краму, дзе можна ўзяць ужо карткі для запісу прозвішчаў нашых памерлых, за якім будзем маліцца ў лістападзе. Можна набыць рэлігійную літаратуру, часопісы, ёсць календары на 2022 год.
Ну і таксама, як заўсёды на кожны год на пра гэтыя карткі кажам, каб пісаць гэтыя імёны больш выразна, каб іх можна было расчытаць. Таксама яшчэ нагадваем, што кажуць нашыя медыкі, кажуць дактары, што ўсё ж такі эпідэміялагічная сітуацыя, захворванне на COVID-19 яна ўсё ж такі пагоршваецца. Як самі бачыце, шмат хто хварэе, з нашых блізкіх, самі мы хварэлі. Таму, калі ласка, беражыце сябе і блізкіх. Гэты час прыміце Божае благаслаўленне, маліцеся за свае сем'і, выпрошвайце патрэбныя ласкі для вас. Пан з вами. Нехай вас благословить Бог Усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в супокое Христа. Святый Архангеле Михаиле, Нехай будзе праслаўлёны Найсвяцейшы сакрамент, правдзівая Церква.